Канстанты Ільдэфанс Галчынскі нарадзіўся 23 студзеня 1905 году ў Варшаве. Сваё першае імя ён атрымаў па бацьку, а вось другое ў гонар іспанскага святога Ільдэфанса Талецкага, у дзень памяці якога ён нарадзіўся. Спачатку паэт карыстаўся толькі сваім першым імем, але пад канец школы полюбіў і другое. Бацька Галчынскага хацеў, каб сын пайшоў па яго слядах, і ўжо ў 1913 годзе Канстанты змушаны пайсці вучыцца на чыгуначніка. У хуткім часе пачынаецца Першая сусветная вайна, і ўся сям'я эвакуюецца ў Маскву, дзе Костка і яго малодшага на 11 месяцаў брата запісваюць у школу польскага камітэта. Пасля заканчэння вайны сям'я вяртаецца ў Варшаву, дзе дзеці працягваюць вучобу. Вучыўся Костак слаба, бо быў вечна заняты сваімі справамі, сярод іншага рэдагаваннем газеты з уласнымі творамі. Але настаўнікі ўсё роўна яго любілі, а яшчэ паэт меў фенаменальныя здольнасці да замежных моў, што вельмі прыдалося яму ў будучыні. Дзякуючы ідэальнаму слыху Галчынскі мог без акцэнту імітаваць валоданне нават тымі мовамі, якіх не ведаў. Тым не менш, у школе Канстанты ледзь не заваліў экзамен па французскай мове. У 1922 годзе паэт становіцца студэнтам філалагічнага факультэта Варшаўскага універсітэта і пачынае вывучаць англійскую мову. Галчынскі любіў вучыцца, але толькі пры ўмове, што веды набываліся лёгка, без высілкаў. Прафесары яго любілі, але ніводнага экзамену ён так і не здаў, бо ніколі за ўсе гады вучобы на іх не прыйшоў. Дэбютаваў паэт у 1923 годзе поўным моладзевага бунту і пафасу вершам «Штурм» у газеце «Жэч Паспаліта», аддзелам літаратуры, у якой загадваў Карнель Макушынскі, аўтар перакладзенага на беларускую мову дэтэктыва для падлеткаў «Д'ябал 7-га класа». У 1926 годзе Галчынскага забіраюць у войска, але ўжо праз 6 тыдняў ён трапляе ў пяхотны полк у Бярозе Картузскай, дзе праслужыць 2 гады. Насамрэч гэта складана было называць службай, бо паэт як мог ухіляўся ад яе. Чаго ён толькі не рабіў, сімуляваў хваробы фізічныя і псіхічныя і нават пасябраваў з тамтэйшым лекарам. Ваеннага духу ў паэта не знайшлі, ды і страляць ён так і не навучыўся. Але Галчынскага ўсё роўна цанілі ў першую чаргу за яго выдатнае пачуццё гумару, хоць часта гэта заканчвалася карцарам. Пазней знайшлі выхад і для яго таленту. Галчынскі пачаў ставіць спектаклі, а адным з якіх быў, напрыклад, спектакль пра гісторыю Бярозы Картузскай, які цешыўся вялікім поспехам, а паэт нават атрымаў 7 дзён адгулу, які і так прасіў герой яго п'есы. Падчас такога чарговага адгула Галчынскі стаў адным з актыўных удзельнікаў літаратурнай суполкі «Квадрыга», згуртаванай вакол аднайменнага часопіса. Як кожнае новае пакаленне літаратараў, яны крытыкавалі сваіх папярэднікаў, якімі былі беспраграмныя скамандрыты. Да войска паэт паспеў дэбютаваць і ў праўладным часопісе «Цырылік Варшавскі», мэта якога было змагацца з ідэалагічнымі ворагамі Пілсудскага. З часам паэт, якога называлі наіўным і несвядомым таго, што дзеецца ў палітыцы, пачынае паступова ў ёй расчароўвацца, але працягвае супрацоўнічаць з праўладнымі і ультраправымі часопісамі, паколькі, нягледзячы на сваю папулярнасць, змагаецца з фінансавымі праблемамі. Увогуле, паэт быў адораны нязвыклай лёгкасцю пісання. Ён мог за некалькі гадзін напісаць паэму або стварыць на замову тэкст любога фармату, у залежнасці ад таго, колькі вольнага месца засталося на газетнай паласе. Конь пісаў бы таксама, каб давалі 100 злотых, меў бы творчыя мукі і натхнення палёты, ды вазьмі хоць вярблюда, запяе ў караване, як праставішся добра за яго вершаванне. Кажаны маюць крылы, галавой дагары іх павесь і тварылі б. Ты таксама твары, дык выспельвай жа, муза, мае нівы і пожні. Між айчынных паэтаў я, даль Бог, не апошні, маю столькі метафор, як сумётаў узімку. Рыфмаваць пачынаю, танчаць рыфмы ў абдымку, маю крылы натхнення і амбіцый прапелер. Нават дзіўна, чаму я ўсё яшчэ не Рокфеллер? Я з любым афарызмам на Парнас бы ўзышоў. Каб у Англіі жыў бы, стаў бы Бернардам Шоу. Я пісаў бы,
пісаў бы, колькі б твораў было тых. Конь пісаў бы таксама, каб давалі 100 злотых. Галчынскі быў вядомым дамскім угоднікам і гулякай, але даволі хутка пабраўся шлюбам з грузінскай прыгажуняй Наталяй Авалаў. Першыя месяцы шлюбу былі казкай, але досыць хутка Наталя адкрыла для сябе іншае аблічча мужа. Алкаголь быў неад'емнай часткай жыцця варшаўскай багемы, але Галчынскі хутка трапіў у алкагольную залежнасць. Тыднёвыя запоі здараліся 3-4 разы на год. Паэт не з'яўляўся дома, паводзіў сябе вельмі агрэсіўна, а пасля зноў некалькі месяцаў свядома не піў. Сябры спачувалі не толькі паэту, але і яго жонцы і заплюшчвалі вочы на выбракі Галчынскага. Тым не менш, менавіта алкаголь натхніў паэта на напісанне паэмы «Зачараваныя дрожкі» па слядах адной з яго паездак па начным Кракаве. П'янства ў паэме не толькі апраўдваецца, але і ставіцца на п'едэстал. Была ў Галчынскага і больш празаічная залежнасць. Паэт вельмі любіў каву і мог штодзённа выпіць да 20 філіжанак. А яшчэ Галчынскі быў лунацікам, што вельмі цікава ў кантэксце таго, як часта ў сваіх творах узгадываў месяц. Хтосьці нават палічыў, што гэта слова сустракаецца ў яго вершах 175 разоў. За 23 гады шлюбу было шмат добрага і злога, але Наталя была галоўнай музай Галчынскага, якой ён, як і абяцаў, усё жыццё пісаў вершы. Галандыя антыквараў. Бязбожна пануеш, о панна, увершаваная ў крэсла вісячае, дзе драмаюць медныя грыфы, і захад сядае вялікім птушыным тэатрам. На валасы твае, панна, бязбожная ўлада, Галандыя. Над тваімі вачыма зялёная горыч нябёсаў, раскрытых, як сцёгны твае ў чаканні месяца. Пчолы сядаюць табе на вусны, думаюць, што на кветкі, і не гудуць, бо твой водар іх ап'яняе, як мора. Хто ж апяяў цябе так, паміж дзвюх калённаў, у цішыні, што як сон матылька над крыніцай, у нізкім гудзенні сінечы і высокім крылатым золаце. Глядзі, маё сэрца ля ног тваіх ляжыць і плача, як зорка. Тым не менш, у Галчынскага было шмат каханак, а падчас вайны ён нават сустракаўся адначасова з 3 жанчынамі, і кожнай з іх прапаноўваў ажаніцца. Адна з гэтых жанчын нават пазней стала яго жонкай, а Галчынскі на некаторы час дваяжэнцам, і нарадзіла яму сына. У першыя гады пасля вяселля Канстанты з Наталяй паспелі пажыць у Берліне, дзе паэт працаваў у нямецкім консульстве, а таксама ў Вільні, дзе нарадзілася іх дачка Кіра, і дзе Галчынскі пачынае працаваць на радыё. Дзякуючы свайму неймавернаму пачуццю гумару, а таксама неабмежаванай фантазіі, паэт хутка становіцца універсальным працаўніком і зоркай радыё. Аднойчы Галчынскаму далі заданне скласці анталогію твораў віленскіх паэтаў 19 стагоддзя. Паэт замест таго, каб старанна выбіраць вершы, вырашыў напісаць іх сам, а ў канцы дадаць некалькі вершаў паэтаў, якія яшчэ жылі. Што дзіўна, чытачы пасля прызнаваліся, што некаторыя з выдуманых вершаў яны нават дзесьці чулі. Увогуле Галчынскі быў майстрам містыфікацыі. Самыя вядомыя з якіх можна назваць паэта Морыса Гордана Чытса. Падчас вучобы ў Варшаўскім універсітэце паэт не толькі напісаў рэферат пра жыццё і творчасць гэтага шатландскага паэта 15 стагоддзя, але нават выдумаў яго падрабязную біяграфію і напісаў за яго вершы, балады, стылізаваўшы іх на сярэдневяковую англійскую паэзію. Ніхто нават не западозрыў, што такога паэта ніколі не існавала, бо да таго ж Галчынскі паклапаціўся пра багатую біяграфію неіснуючага паэта. За сваю працу паэт атрымаў найвышэйшую адзнаку. Падман, канешне, пазней раскрылі, але Галчынскі выйшаў сухім з вады, не ў апошнюю чаргу, дзякуючы добраму пачуццю гумару свайго прафесара. Што цікава, сам Галчынскі, хоць ужо даволі доўгі час пісаў і быў вядомым паэтам, доўга не меў уласнага зборніка паэзіі, што яго вельмі засмучвала. Галчынскі меў планы выдаць зборнік вершаў «Вуліца шарлатанаў», але выдаўца адмовіў паэту пасля выхаду яго скандальнага артыкула ва ультраправым часопісе «Просто з мосту», палітыку якога падтрымліваў Галчынскі. У 1937 годзе нарэшце выходзіць першы зборнік Галчынскага пад назвай «Паэтычныя творы», у якім былі сабраныя вершы, напісаныя паэтам на працягу некалькіх апошніх гадоў.
Зборнік хутка стаў падзеяй году, а ў 1938 годзе Галчынскі атрымаў адзіную прыжыццёвую ўзнагароду за сваю творчасць. Падчас Другой сусветнай вайны паэт спачатку апынуўся ў савецкім лагеры для ваеннапалонных, а пасля ў нямецкім Альтенграбаў пад Магдебургам, што выратавала яго ад расстрэлу ў Катыні. Пасля заканчэння вайны паэт доўга не даваў пра сябе знаць, ды так, што на радзіме нават пачалі з'яўляцца некралогі. Вярнуўся ў Польшу Галчынскі толькі ў 1946 годзе. Лістападаўскі вецер дыхаў цяплом і скрухай, рэхам спаленых стужак, а за калючым дротам жаліўся лісцю букаў, нібы апошнім нотам. Выйшла з-за букаў да вязня і сказала: «Паслухай, я ўскладаю на голаў рукі табе, а ў далонях міласэрнасць і мужнасць. Чалавекам застацца, я начэй тваіх стома, дзён бясконцая праца, барацьба і малітва. Божая маці палонных, ведаю страх і роспач моцнага і слабога, адзінокія ночы і лісты на дасвецце, нібы кветкі сплятаю, і ў адзіным букеце усё пакладу ля трона сына майго і Бога. Господ зірне з нябёсаў і ўсяму даўшы рады, так памяняе імёны болесцям і патрэбам, што яны ператворацца ў дыяменты і смарагды, і найстрашнейшае гора стане зялёным дрэвам. Я застануся з вамі да канца з вашым болем, буду цвісці вярбою усім, хто гіне ад сцюжы, песнею над адчаем, сонцам над мінным полем, грэючы вашае сэрцы, як замерзлыя ружы. До сустрэчы. Сыходжу да жанчын і дзяўчатак, аднясу ў іх баракі добрыя сны з навінамі, пра незабітых хлопцаў, пра мужоў, немаўлятак, а памерлых ад ранаў калыхаць бо рабінамі». Польскаму чытачу паэт вядомы перадусім як аўтар абсурдна-гратэскавага цыклу гумарыстычных сцэнічных мініяцюр «Зялёная гусь», які і сёння можна ўбачыць на польскай сцэне. Кожная з больш чым 160 мініяцюр не толькі забаўляе, але і з'яўляецца маральным урокам для гледача. У паэта бліскуча атрымалася паказаць характар палякаў, а таксама высмеяць іх схільнасць да ідэалізацыі гісторыі і традыцыяналізму. У чэрвені 1950 года на з'ездзе літаратараў творчасць Галчынскага вельмі сурова скрытыкаваў Адам Важык, назваўшы яе недапасаванай да курсу партыі. Паэта пачынаюць крытыкаваць за папярэднія публікацыі і перастаюць выдаваць. Галчынскі цяжка перажывае забарону друку і піша нават верш на смерць Сталіна, а таксама паэму пра Чэслава Мілаша, які ў 1951 годзе уцёк з камуністычнай Польшы ў Францыю. Здароўе паэта пагаршаецца. У 1952 годзе Галчынскі перажывае другі інфаркт, але не перастае працаваць і выдае некалькі зборнікаў паэзіі. Піша паэму «Ніоба», цыкл вершаў «Песні», якія сталі падсумаваннем яго творчай кар'еры, а таксама перакладае між іншым п'есы Шекспіра. 6 снежня 1953 года Галчынскі неспадзявана памірае ў выніку трэцяга інфаркту. Але як сапраўдны паэт пра сваю смерць ён паспеў напісаць яшчэ ў 1930 годзе, хоць і уяўляў яе сабе зусім іначай. Творы Галчынскага неаднаразова перакладаліся на беларускую мову. Першым быў зборнік «Сёмае неба» 2006 года, другі з выбранымі вершамі выйшаў у 2019 годзе ў серыі «Паэты планеты». А сёлета ў выдавецтве «Гутенберг Паблішер» выйдзе зборнік «Вуліца шарлатанаў» з раней неперакладзенымі вершамі і паэмамі Галчынскага. Канстанты Ільдэфанс Галчынскі лічыцца адным з найважнейшых польскіх паэтаў 20-го стагоддзя. Многія яго вершы сталі песнямі, а адзін ледзь не стаў дзяржаўным гімнам. Калі вы хочаце больш даведацца пра паэта, абавязкова завітайце ў музей Галчынскага ў Леснічоўцы Прані, куды паэт любіў прыязджаць разам са сваёй сям'ёй з 1950 па 1953 гады. Непадалёк у лесе стаіць валун у памяць аб сасне, якую вельмі любіў Галчынскі. На валуне тым знаходзіцца табліца, на якой напісаныя наступныя словы. Сюды ў 1950-53 гадах Канстанты Ільдэфанс Галчынскі прыходзіў да сваёй улюбёнай сасны. Паэты і дрэвы адыходзяць у вечнасць. Застаюцца толькі памяць і паэзія.